Mam na imię Jerzy i bardzo lubię robić białoruskie wycinanki. Dziękuję, Jerzy. Прывітанне. З вами Вольга Полуніца, народны майстар і прафесійны мастачка з Беларусі. Цэнтр беларускай культуры і Цэнтр культуры праваслаўнай Варшаве запрасілі мяне правесці варштаты для варшаўскіх дзетак па выцінанцы ў межах спатканняў з беларускай культурай. І ў дадзеным выпадку я знаходжуся ў Варшаве з вялікім задавальненнем, бо вельмі люблю Польшу і вельмі люблю гэта месца ў Польшы. 3 гвязди. Это сразу наполовину. Складamy aniołka. Na pół. Так, на пол складали анёлка, так? Это все будет приклеено на нитку. Зрозуміло, так? Так. Роздати кожному кольорі, кому подобається, а на інші вяло. Mi się bardzo podoba robienie wycinanek białoruskich. На мерапрыемстве адбылося адкрыццё выставы «Анёльскія спатканні», якую прывезла ў Варшаву гродзенская выставачная зала. Свае жывапісы графіку прадставілі беларускія мастакі Сільвановіч, Якавенка, Гардашнікава і Фецісава. Дапоўніў выставу кірмаш сувеніраў беларускіх майстроў керамікі, саломкі, лялькі і выцінанкі.